Христос воскрес! Супакою добра усім, хто прачнуўся сёння у велікодны панядзелак. І ў традыцыі касцёла ўвогуле з 4 стагоддзя ў нас такая ідэя, каб святкаваць не толькі ў Вялікдзень, але пасля яшчэ таксама усю гэтую актаву, альбо як у традыцыях было ў сярэднявеччы 3 дні. І вельмі прыгожа то, што гэты панядзелак называецца ў візантыйскім стылі, ва ўсходнім хрысціянстве ясным панядзелкам. Сонца ўзышло, сонца вярнулася, вось эта цемра падчас смерці Езуса скончылася его воскресеннем, і мы этим святлом цешымся далей. Вогуле, даволі цікавы дзень, калі ўсе нашыя зместы хрысціянскія набіраюць у абрадах, у розных такіх чыста чалавечых выявах, нейкіх такіх вось традыцый, і гэта пасля выходзіць у штодзённасць. Прыгожа, як хрысціянства выходзіць у штодзённасць. І часамі этой традыцыі даходзіла да таго, што нават у 15 стагоддзі бадай, што касцёл там забараняў, казаў, што нейкія такія язычніцкія розныя рэчы, бо там паліваліся вадой, вядома, там хлопцы дзяўчат, дзяўчаты хлопцаў, біліся вербой, дарылі сабе крашонкі, гэта такія маляваныя ўручную яйкі. Прычым некаторыя колеры канкрэтна сімвалізавалі запрашэнні да шлюбу, напрыклад, калі фіолетавая яйка дзяўчына дарыла хлопцу, бо адзіны спосаб яму сказаць, што хутчэй ты давай у гэтых адносінах як-небудзь рабі крокі, што няма рэд-флагаў, як сёння кажуць. Але самае важнае у гэтым панядзелку не то, што мы будзем паліваць вадой адзін аднаго, не то, што будзем там дарыць сабе яйкі, ці хадзіць па валачобніках, ці па жаках, ці, не ведаю, там, спяваць песні і розныя такія рэчы традыцыйныя рабіць, а перш за ўсё ў тым, што ён нам паказвае, што здарылася пасля ўваскрасення. Бо, на нашу думку, пасля ўваскрасення мусіць быць нешта глобальнае. Мусіць быць нешта такое, вау, што Христос павінен, як Бэтмен, яшчэ там 3 дні лётаць над палацам Пілата, каб Пілат зразумеў, што памыліўся, што, не ведаю, мусіць сустрэцца паасобку ці лепей разам з усімі, хто яго выдаў у рукі таго ж Пілата, каб ім адпомсціць неяк, каб іх на месца паставіць і так далей, каб даказаць усім, ці налепіў усяму Іерусаліму, што воскрос, што не мелі рацыі. А Христос гэта не робіць. А ён робіць вельмі цікавую рэч. Ён сустракаецца са сваімі вучнямі, сваімі вучаніцамі, сваімі блізкімі, сябрамі. Прычым робіць гэта не агулам, агулам таксама, але перш за ўсё робіць гэта паасобку. А тут з Марыяй паразмаўляў і жанчынамі, якія прыйшлі намасціць яго. А тут з апостоламі сустрэўся. А тут з вучнямі ў Емаус 2, якія ішлі. Яны вяртаюцца, кажуць, мы яго бачылі, а Пётр кажа, і мы яго бачылі. І гэта родзіць у іх сэрцы радасць, прычым радасць нараджаецца з таго, што яго бачаць усе, да? І кожны ў сваім часе. То бок досвед асабістай сустрэчы з ім, распазнавальны таксама ў іншым чалавеку, прыводзіць да таго, што вау, класна, ён сапраўды жыве. У нас адзін досвед. Мне не здалося. Ось, і Христос гэтым самым паказвае вялікую вагу, якую сам прыкладае да адносінаў. Вельмі часта мы ў жыцці абіраем тыя вартасці, якія для нас істотныя, дзеля якіх мы можам прысвяціць час, здароўе, сродкі, іншыя рэчы. Вельмі часта менавіта час, здароўе, сродкі, некія нашыя самарэалізацыі, там, кар'ера, матэрыяльнае становішча робяцца такімі вартаснымі фундаментамі нашага сёння. А тут паказвае Евангелие, што для Бога пасля яго воскресення, калі здзейснілася місія, калі сталася то, што сталася, як ён сам сказаў на крыжы, калі здзейснілася то, што павінна было здзейсніцца з яго волі, калі ён ужо пачыніў гэты свет, калі гэты свет ужо не патрабуе збаўлення, але это збаўленне ўвесь час адбываецца. Нават у фонавым рэжыме трошкі, калі так брыдка можна сказаць. Калі ён ужо гэты свет уратаваў і дае магчымасць удзелу ў гэтым уратаванні. Першае, што ён робіць, гэта аднаўляе адносіны. Таму што адносіны гэта вечнае. Паводле Езуса,
Адносіны гэта то, што мы забярэм з гэтага свету. Таму, дарагія, я хачу звярнуць сваю вашу увагу на адносіны з нашымі блізкімі сябрамі, з тымі людзьмі, якіх нам Бог ставіць на шляху, таму што няма у святле у воскресення, няма у гэтым паглядзе, у гэтай оптыцы Езуса Воскреслага нічога больш каштоўнага, чым адносіны з іншымі людзьмі, чым сяброўства, чым любоў, которая прыходзіць і вяртаецца нават са смерці, каб быць, каб дарыць сябе, каб умацоўваць гэтая сувязь. Няма нічога важнейшага паводле Евангелія, чым тыя, каго мы сустрэлі ў гэтым свеце, бо іх забярэм з сабой у вечнасць. Добрага, прыгожага, яснага дня, поўнага адносінаў, поўнага сустрэч, поўнага Бога Воскреслага, які праз нашу любоў чалавечую бачны, дзейсны. Вам і сабе жадаю. Няхай благословіць нас Бог Всемагутны, Отец і Сын і Дух Святый.